дзень усім. Ад багатых душой продкаў цягнецца ў сённяшні дзень чароўная нітка народных звычаяў, абрадаў, традыцый. Мы зберагаем гэту спадчыну, невычэрпную крыніцу духоўнага багацця нашага народа. І весь гэты вопыт перадаём вам, дзеці. Асаблівасць нашай беларускай культуры – гэта перапляценне ў іх аграрна-бытавых, язычніцкіх і хрысціянскіх элементаў. Каляндарна-абрадавы фальклор канцэнтруецца ў асноўным вакол старажытных аграрна-бытавых святаў. Чалавек заўжды жыў у ладзе з прыродай. Ён яе багатварыў, ён яе абараняў, тым самым захоўваючы крыніцу свайго асяроддзя. З дапамогай абрадаў, песен, якія мелі магічна-заклічны характар, чалавек імкнуўся паўплываць на сусвет з мэтай абеспячэння аптымальнага жыцця ладу. Гэта і багатага ўраджаю, і моцнага здароўя, і працягу роду, і іншае. Кожная пара года мела свае святы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з абрадам калядавання. А ўвогуле мы стараемся ладзіць свае святы на мясцовых традыцыях. Нам пашчасціла працаваць з носьбітамі тых звычаяў абрадаў, і яны з задавальненнем дзяліліся пазнаннямі свайго жыцця. Увогуле каляды – гэта свята нараджэння Ісуса Хрыста, які нарадзіўся, каб навучыць людзей міласэрнасці, згодзе, дабру. І святкуецца свята 6 па 19 студзеня. А гэта першае свята сонца. Сонца схіляецца на лета, а зіма на мароз. Не ўсе чулі? Зіма на мароз. І ўвогуле ладзіліся святы з усімі ўвесяленнямі і забавамі. А асноўнае месца адвадзілася калядаванню. Гэта калі збіраліся хлопцы, дзяўчаты, прыгожа апраналіся, наймалі музыкаў, перапраналіся ў розных жывёл, рабілі казу і хадзілі па дварах, жадаючы гаспадарам дабрабыту, ладу. І кожная гаспадынька старалася нагатаваць пачастункаў, каб пачаставаць калядоўшчыкаў. Лічылася, чым болей калядоўшчыкаў пачастуеш, тым багацейшы будзе год. І вось сёння мы вам пакажам абрад калядавання, які праходзіў у нас на Вілейшчыне. У кожным рэгіёне свае традыцыі і звычаі. А ў нас на Вілейшчыне быў такі абрад абсыпаць гаспадароў зернем жыта. Жыта – гэта хлеб. На добры ўраджай ды на багацце. А яшчэ гаспадарам завівалі качан капусты, каб у хаце не было пуста. Але што гэта я разгаварылася? Чуеце? Звонкія дзіцячыя галасы, шум, гам, смех. Гэта калядоўшчыкі ідуць, каляду з сабой вядуць, радасць нясуць. Адчыняйце, гаспадары, дзверы, ды рыхтуйце пачастункі. А чаму ў хаце горача? Дык лявон, я ж 3 дні ў печы паліла, пякла, варыла. Хачу, каб калядоўшчыкі нашай хаткі не мінулі, абавязкова зайшлі. Калядоўшчыкі ідуць, каляду з сабой вядуць. Добры вечар таму, хто ў гэтым даму. А людзей тут ды праз край, хоць ты лыжкаю мешай. А ці рады вы нам? Рады, вельмі рады. Калі вы нам рады, дык і мы вам да парады. А учора з вячорам засвяціла зора. А Божа маці сына нарадзіла. Мы пришли повенчаваць вас з Божым нараджэннем. Учора з вячора засвяціла зора,
добрая гаспадынька, каб нас пачаставаць. Ой, добрая, напэўна, гаспадыня. А мы не сами идем, козу с собой ведем. Идем издалека краю, с-под самого раю. Где коза походит, там жито зародить. Где коза бывает, там счастье витает. Ну-ка, козочка, поскочи, господарам на новое лето да на добрый урожай. Го-го-го, коза, го-го, шерая, где коза ногой, там жито копой, где коза рогом, там жито стогом, где коза хвостом, там жито кустом. Что ты родилась? Чему наша козочка повалилась? Стомилась наша козочка с далекой дороги, есть и хоша. А как коза устала, надо дать ей кусок сала. И на кожный рожок повесить пирожок. Уставай, козонька, вон господынька иде, колбасы несе. Дякуй, гаспадынька, дякуй. Зараз мішку я веду. Ён вельмі любить каляду. Як почує ён медок, усе лапи йдуть у свого. Ой, як лапи його скачуть у нашого мішки. Покажи, мішка, який ти дужий. Ух, спужаліся, який мішка наш дуже. Покажи, мішка, як ти вмієш танцювати циганочку. Калі ласка. Усю правду расскажу, усю истину. А моя ж ты, господынька, будет у тебя дом, и жить со своим господаром будешь у миры и ладе. А зараз мы потанцуем, да и вы разом с нами. споживали, да и добра наживали.
Які далі пирожок, а таки ж был колосок. А з гэтага колосочка жита бочка. У народі існує звичай стол покривати сеном, а наверх обрусом. Хто жадає витягнути соломинку? Так, ну Лявон, тяни. Якою мне витягнуть? Тяни, тяни, Лявончик. От гэтую. У кого маленькая? Ви бачайте, на другий год щастя шукайте. Господинка, какой вытяни соломинку. Попробую. Авось. О, щастя, цілий год! Ну і добре, ось Лявон. Дякую. Будьте щасливими! А до вашого щастя у народі ще існував такий звичай. У хаті завівали качан капусти. Каб у хаті ну ніколи не було пусто. А давайте у вас його зальем. Давайте. Давайте. Ой, який тут не качанчик. Туги. Ну что, раскрутим твой качанчик, господинка? Дякую вам, люди, за смачні пощастунки. Каб ваша хата була завжди багата. Святкуємо колядки. Ловите зернятки. Ловите рукой, каб був добрий настрой. Нікого не халюйте. Усім добра даруйте. Бывайте Бувайте здорові!